Доброго ранку! Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку. Цудоўнага зімовага ранку вам жадаюць Кася, Лесік і Потап. Лесік, а ты гэта чаго так укруціўся ў шаліку пакоі? Мерзнеш. Не, у нас жа цёпла і утульна. Я просто эксперымент праводзіў. Напэўна, ты рыхтуешся да паказаў мод. Не, па модах гэта у нас Кася спецыяліст, а я праводзіў навуковы эксперымент. Расказвай, што за ён? Я вырашыў праверыць, ці атрымаецца ў мяне залегчы ў зімовую спячку. І ці атрымалася ў Закі стаць мішкам? Пакуль што не. Оказывается, для того, каб у спячку адправіцца, патрэбна трэніроўка. Пакуль што я проста уцяпляюся. Лесік, а ты ведаеш, як у бярлогу мядзведзяў усё наладжана? Вядома, я дасканальна падрыхтаваўся. І ці зручна мішкам у бярлогу? Яшчэ як. Некалькі дзён мішка рыхтуе сабе бярлог, разграбае галінкі, лісце, рэе яму і потым залягае адпачываць. Бярлог мядзведзя быццам сапраўдна аднапакаёвая кватэра. І спіць ён быццам у спальні, у самым утульным куточку свайго бярлогу. Яму там цёпла і утульна. А вось мне вельмі цікава, у каго яшчэ з лясных жыхароў самыя утульныя бярлогі і гнёзды? Давайте спачатку паглядзім цікавы ранішні мультфільм, а пасля пазнаёмімся з тымі, хто ўмее будаваць самыя утульныя гнёзды і бярлогі. Дамовіліся. Вось такую падушачку я возьму з сабой, калі пайду ў госці да птушкі з вельмі незвычайнай назвай. Раскажы, хто такая? Можа, і мы напросімся да яе ў госці? Рыжы пячнік – невялікая птушка, якая жыве ў Лацінскай Амерыцы. А чаму да яе ў госці трэба хадзіць з падушкай? Гэта будзе маім падарункам, таму што гэтая птушка вельмі любіць чысціню і утульнасць. Можа, яна яшчэ і ў спячку укладаецца? Пра спячку я ніколі не чуў, але пра тое, што гэтая птушка цудоўны будаўнік, я ведаю дакладна. І як выглядаюць іх гнёзды-дамкі? Рыжыя печнікі будуюць свае гнёзды з гліны. Ой, быццам сапраўдныя будаўнікі. Гэта невялікая птушка падчас будаўніцтва свайго гнязда пераносіць каля 5 кілаграмаў гліны. Яны яшчэ і вельмі стараныя. А каб было трошкі лягчэй ды і весялей птушкам працаваць, яны робяць усё парамі. Гняздо рыжага печніка больш нагадвае гліняны гладыш. Таму што яны спачатку робяць каркас з галінак і сцябла, а потым дадаюць да стенак гліну. А калі круглы дамок высыхае, яны робяць дзірку ў уваход. Ой, калі вы пойдзеце ў госці да рыжага печніка, абавязкова і мяне вазьміце. Я параю зазірнуць на наваселле яшчэ да аднаго цудоўнага архітэктара. Лесік, каго ты маеш на ўвазе? Краснавухага свістуна. І ў якіх гнёздах яны жывуць? Самцы свістуноў ствараюць цудоўныя шалашы, ды яшчэ і ўпрыгожваюць уваход у свой дамок. І чым? Высаджваюць кветкі і расфарбоўваюць сцены шалаша? Усё так, але не толькі кветкамі, але і рознымі каляровымі прадметамі, якія знаходзяць паўсюль. Можа, яшчэ яны шукаюць прадметы якога-небудзь пэўнага колеру? Аказваецца, гэтыя птушкі любяць усё сіняе. Вось і знаходзяць яны сінія пластыкавыя крышачкі і нават шарыкавыя ручкі. Мне вельмі хочацца пагасціць у краснавухага свістуна. І мы можам запрасіць яго да нас у госці. У нас таксама вельмі утульна. Прапаную разам паглядзець мультфільм. Дзесяць, 11. Кася, што ты там падлічваеш? Напэўна, наша Кася вырашыла палічыць варон. Я і праўда лічыла варон. І многа ли іх у нашым двары? Я хацела даведацца, якіх птушак у нашым двары больш. І што табе падказала птушыная матэматыка? У нашым двары больш жыве вераб'ёў. Я вельмі люблю за імі назіраць. Яны такія нястомныя. А вы ведаеце, што вучоныя вырашылі даведацца, якіх птушак на зямлі больш? І што яны высветлілі? Тое, што вераб'і самы шматлікі від птушак. Іх больш за ўсё жыве на зямлі. І хто на другім месцы ў гэтым хіт-парадзе пярнатых? А на другое месца трапілі шпакі. Іх таксама шмат на зямлі.
І ў наш двор любяць прылетаць шпакі вясной. А як до нас не прыляцець? Мы ж такія прыгожыя утульныя дамкі, шпакоў не робім. Сябры, да вясны яшчэ дастаткова часу, каб змайстраваць добрыя шпакоўні. А на третьем месцы птушынага хіт-парада беладзюбыя чайкі. А мне прыемна, што мы, вядучыя Добраранка, адзіныя і непаўторныя. І з гэтай нагоды прапаную паглядзець цікавы ранішні мультфільм. Сябры, а вы пакідаеце пачастункі для птушачак у сваім двары? Калі так, вы вялікія малайцы. Только не забывайтеся, что наполнять кормушку трэба кожны дзень. А птушкі будуць дзякаваць вам і ствараць цудоўны настрой сваім чырыканнем. А якую птушку можна ўзяць з сабой на якое-небудзь шоу разумнікаў? Птушкі даволі разумныя істоты. Некаторыя з іх могуць пахваліцца вельмі высокім узроўнем розуму. І каго можна назваць самым-самым? Напрыклад, сароку. Я думала, што сарокі вялікія модніцы, таму што яны любяць усё бліскучае. А яшчэ яны цудоўна праходзяць тэст для разумнікаў. Якія пытанні змяшчае гэты тэст? Адно з іх гэта люстраное заданне. Яны павінны пазнаць сябе ў люстэрцы. А хіба гэта складанае заданне? Для птушак вельмі. Дарэчы, дзіця чалавека можа справіцца з такім заданнем толькі ў 18 месяцаў. А птушкі-сарокі ў больш раннім узросце? Так, вось чаму сарокі частыя героі казак і апавяданняў. Таму што яны шмат ведаюць. Правільна, пра іх шмат загадак, прыказак ды прымавак складзена. А вы такія ведаеце? Сябры, давайте разам узгадаем хуткамоўку пра гэтую цудоўную птушачку. Спачатку скажам павольна, а пасля паўторым трошкі хутчэй. Калі ўсе гатовыя, пачынаем. Одна сорока, одна морока, 40 сорок, 40 морок. Одна сорока, одна морока, 40 сорок, 40 морок. А зараз давайте паспрабуем хутчэй. Одна сорока, одна морока, 40 сорок, 40 морок. Мы цудоўна справіліся з хуткамоўкай. І цяпер можам трошкі адпачыць. Сядайце зручней, будем глядзець мультфільм. У нас атрымалася цудоўная раніца. Мы пажартавалі і пра шмат цікавых фактаў даведаліся. І нават патрэніраваліся вымаўляць хуткамоўку. А ведаеце, чаму у нас усё цудоўна атрымалася? Таму што мы правялі раніцу ў цудоўным настроі. Яшчэ таму, што ўсё рабілі разам. А ў добрай кампаніі любая справа ідзе цікавей. Толькі і час ідзе непрыкметна. І, на жаль, нам трэба развітвацца. Жадаем усім цудоўнага дня і добрых азнак на занятках. І яшчэ не забывайцеся дапамагаць сваім сябрам і быць уважлівымі да старэйшых. Сябры, калі будзеце ісці на заняткі, захапіце з сабой пачастункі для птушак. І не забывайцеся, што мы развітваемся ненадоўга. Памятайце, калі адбудзецца наша наступная сустрэча. Як заўсёды зранку У нашым добраранку! І не праспіце!